Похвалений Єсус Христос. Праз некалькі хвілін распачнецца ўрачыстая імша вячэры Пана. Падчас святога пасхальнага трыдума касцёл урачыста адзначае найбольшую таямніцу нашага адкуплення. У асаблівых цэлебрацыях, успамінаючы апошнюю вячэру, вечаванне, крыжовы шлях, укрыжаванне, смерць, пахаванне і з мёртвых паўстанне святога Пана Езуса Хрыста. Сёння мы збіраемся вакол Хрыста як вучні на апошняй вячэры і удзельнічаем у тых жа падзеях. Пан Езус сам запрашае нас да супольнага стала. Ён возьме хлеб і віно і пераменіць іх у сваё цела і кроў, каб нас накарміць. Усё гэта ён чыніць з любові да нас. Перад адыходам да Айца Хрыстус пакіне нам запавет любові, нягледзячы на ноч здрады і нявернасці, нягледзячы на блізкую муку і крыжовую смерць. Гэтым запаветам з'яўляецца ён сам. Езус застаўся з намі ў сакраментальных знаках, асабліва ў Эўхарыстыі і святарстве, устанаўленне якіх сёння ўспамінаем. Адыходзячы, Хрыстус абавязаў нас да ўзаемнай любові. Гэта мы бачым на прыкладзе, калі Пан Езус мые ногі сваім вучням. Так ён загадаў нам кіравацца ў жыцці прынцыпам. Гэта мой запавет, каб вы любілі адзін аднаго, як я узлюбіў вас. Сённяшняя святая імша цэлебруецца ў наступных інтэнцыях. З падзякай за атрыманыя ласкі і з просьбай аб Божым благаслаўленні для Максіма з нагоды дня народзінаў. У інтэнцыі святароў нашай парафіі, ксяндза Андрэя і ксяндза Олега, і аб малых паклікальных да святарства і манацкага жыцця. Увага, просім зрабіць свабодны праход у цэнтры касцёла для урачыстай працэсіі.
Крижу Христовий Буча привітаний, і налетівся Буцю шанований. Божая моця вірлике, і перемогу нам дає. Божая моця вірлике, і перемогу нам дає. Крижу Христовий Буча привітаний, і налетівся Буцю шанований. Зізвав за світу Христос Бог, смерті шатана перемог. Зізвав за світу Христос Бог, смерті шатана перемог. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Із Духом Твоим. Умилованные парафіяні, дорогі брати і сестри, приходимо у наш парафіяльний вечерник, каб разом з Христом пережить апошнюю вечеру. Для нас гэта першая вечера, якая становіцца Еўхарыстыяй. Дякуем сёння за кожную святую імшу, за еўхарыстычны пасілак, за тое, што Бог застаўся з намі. Дякуем сёння за святароў, за святарскую паслугу, якая дае нам Бога, яднае нас з Христом, будуе таксама касцёл. Молімся за ўсю нашую парафію, каб мы заўсёды былі адно, каб мы умелі глыбока перажываць Еўхарыстыю і умелі служыць адно аднаму, як гэта сёння прыклад даў нам Езус Христус, абмываючы ногі сваім вучням. Каб мы маглі годна перажыць гэтыя святыя таямніцы, хочам перапрасіць Бога за нашыя грахі, пакаяцца ва ўсіх нашых цяжкасцях, хлопатах і прасіць аб дар Божай міласэрнасці для нас. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемагутны и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершине Богу, а на земле покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, славяем
прославляем Тебе, дякуем Тебе, не ради великой славы Твоей, а Его даруй небесный, Боже Отцем всемогутным, Славе Сыне одинородный, Иисусу Христе, славе Божьему Рамку Божий, Сыне Отца, я Тебя вечно Тебе, хранитель свету, милуйся над нами. Я Тебя вечно Тебе, хранитель свету, Ты молитве нашей, я Тебя рукой сам, милуйся над нами. Только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, Духом Святым упаде, Бога Отца. Аминь. Молимся. Божа, my uszanowujem najświętszejszую wieczeru, podczas jakoj Twój jedynorodny Syn, перед tym jak oddać siebie na śmierć, покинул костелу новую и вечную ахвяру и по силах своей любови. Просим Ciebie, daj nam z tej wielkiej tajemnicy czerpać pełnotу życia i lubowi. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i wладарить u jedności Ducha Świętego, Bóg przez usie wieki wieczny ja. Розпочинається літургія слова. У першому читанні почуємо про споживання пасхального ягняті, яким кормив вибраний народ у ніч його визволення. Гэта вызваленне было пачаткам таксама і нашага вызвалення, здзейсненага Христом, баранкам Божым, які праз сваю кроў выбавіў нас з граху няволі і смерці. Пакармам вызвалення Божага люду новага запавету з'яўляецца Еўхарыстыя. Святы апостол Павел у другім чытанні перадае нам апісанне яе устанаўлення. Як кажа Пісанне, кожны раз, калі вы ясце гэты хлеб і п'еце з гэтага келіха, абвяшчаеце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе. Читание книги Заходу. У тыя дні сказаў пан Майсею і Аарону у зямлі егіпецкай: месяц гэты няхай будзе у вас пачаткам месяцаў, ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разліжыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно у вас да 14-го дня гэтага месяцу. А пасля ўся грамада Ізраіля
зарэже яго на змярканні, і возьмуць ягоную кроў, і пазначаць ёй вушакі і бэльку над зверамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні, будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго, сцёгны вашы будуць апаясаныя, сандалі на ногах вашых і кій ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я пройду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан. І будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чым аддзячу я Пану за ўсе дабрадзействы яго для мяне. Келих збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Каштоўная ў вачах Пана смерць яго святых. Я слуга твой, сын слуги твоей, ты разорвал мои кайданы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Я принесу тебе ахвяру хвалы и буду закликать имя Пана. Выконаю свои обяцания для Пана перед усім яго народом. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чытанне першага паслання святога апостола Павла да карынцянаў. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама узяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету у крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Владар веков. Хвала Тебе, Владар веков. Даю вам новую заповедь, как любили один одного, як я полюбил вас. Хвала Тебе, Владар веков. Пан з вами. І з духом
Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Перед святом Пасхи Jezus, ведаючи, что пришла ягоная година, перейсти этого свету до гайца, полюбивши своих у свете, до решти полюбил их. И подчас вечери, коли дьявол уже схилил сердце Юды Симонового Искариота, как выдать его, Jezus, ведаючи, что Отец еще отдал его руки, и что и он вышел от Бога и до Бога идет, устал за стола, скинул верхнюю вопратку и, взявши полотно, подперазался. Потом налил воды у мису и почал обмывать ноги в учня и вытирать полотном, яким был подперазаны. Подошел до Симона Петра, той сказал ему: «Пане, ты хочешь обмыть мне ноги?» Jezus отказал ему: «Тое, что я роблю, ты теперь не разумеешь, але зразумеешь пошля». Сказал ему Петр: «Не обмыешь николи моих ног». Jezus сказал ему: «Коли не обмыю тебе, не будешь иметь уделу со мною». Симон Петр каже ему: «Пане, не только ноги, але и руки и голову». Сказав йому Єзус: «Обмитому треба тільки ноги обмить, бо увесь чистий, і ви чистые, але не все. Бо ведав, хто видасть його, тому сказав: не все ви чистые. А коли обмив їм ноги, опранув вопратку свою, і знов сів за стол, і сказав їм: «Ці розумієте, що я зробив вам? Ви мене називаєте наставником і паном, і добре кажете, бо я їм єсть. Коли ж я пан і наставник, обмив вам ноги, то і ви повинні обмивати ноги один одному. Я дав вам приклад, каб і ви робили, як я зробив вам». Это слово Пана. Хвала Тебе, Владар веков. Сідайте, будь ласка. Даю вам новую заповедь, как любили вы один одного, як я полюбил вас. Миловані брати і сестри, літургія Костьола, якою ми сьогодні розпочинаємо святий Пасхальний Тридіум, веде нас у вечерник. Перш за все, у наш парафіяльний вечерник. Сьогодні непростая імша. Сьогодні Костьол подає нам 3 знаки, которые хочуть показать нам глибину того, что отбылося колись там, у вечернику, подчас апошней вечери. Первым знаком, который
może my już zauważyli, a może jeszcze nie, to pusty tabernakul. Zwróćcie uwagę na ten znak. Настолько my привыкли, что nawet i сегодня мяркую, что każdy z nas, uwachodячи у костёл, cyk na колени, niechaj będzie pochwalony Najświętейszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew, ale nie ma сегодня u kościele Najświętейszego Sakramentu. Сегодня той dzień, kiedy my przychodzimy u kościół i nie ma Najświętейszego Sakramentu. Żachliwa uczyć, że to jest prawda. Теперь nie ma Najświętейszego Sakramentu. Jezusa Chrysta присутного у этой белой гостре. Tabernakulum pusty. Сегодня, когда глядим на этот символ, хочем перш за все дяковать Пану Богу за то, что Он завсёды есть. У каждом костёле, у каждой каплицы, когда мы не вошли, завсёды горить этот променчик, огончик червоный, как кажем, живый огонь, и мы верим, что Он завсёды есть. Молим сегодня доброго Бога, как мы не привыкали. Настолько, насколько это махчима, как мы завсёды отчували святость Бога, как мы николи не были обыяковыми. Как мы завсёды бачили этот знак присутности Бога у костёле. Сегодня хочем подяковать Пану Богу так само за нашу историю. За историю нашего народу, коли сапраўды некалькі дзесяцігоддзяў забирали нам костёлы наши, церквы, забирали нам живую присутность Бога. Стояли будынки костёлаў, але яны были пустыми. Не было у них Найсвятейшего Сакраменту. Наши дзяды, наши продки, батьки наши добра памятаюць гэты час. Сегодня мы молим, как николи человечество не допустило того, что людям заберут Бога. Как мы завсёды шанавали эту простору религийную. Как мы так само завсёды з верою дзякавали тым, кто отстоял нашу веру. Калі нават выдавалася по-людску нема сэнсу прыходзіць у пусты касцёл, дзе нема Бога. А яны прыходзілі, маліліся, нас вучылі маліцца. Сегодня день великой удячности продкам нашим. Так само тем святарам, которые, не глядячи на пераслед, отдали свое жыццё, как служить своему народу, как показать, что Бог заўсёды есть. Бога никто николи не пераможа. Другі знак, які хочам сёння убачыць, які прыгожа показывае нам Святое Евангелие, это знак обмыцця ног. Вельмі моцна люди цікавяцца гэтым знакам. Один раз у год ён здзяйсняецца менавіта падчас літургіі Вялікага Чацвяргу. Калі Езус Христос падчас апошняй вячэры прыходзіць да сваіх вучняў і хоча ім паказаць, чым ёсць сапраўдная Эўхарыстыя і мша святая. Калі чытаем Евангелія першых трох евангелістаў Мацвей, Марк і Лука, яны, калі апісваюць Эўхарыстыю, паказваюць нам тое, што мы добра ведаем. Езус у тую ноч, калі быў выдадзены падчас апошняй вячэры, узяў хлеб, паламаў яго, сказаў: «Бярыце, ешце» і гэтак далей. Таксама ўзяў келіх і сказаў: «Бярыце і піце, гэта кроў мая». Святы Ян, евангеліст, которага мы сёння чуем, ён таксама быў падчас апошняй вячэры. Але піша Евангелие, калі ўжо добра узмысловіў, чым павінна быць Эўхарыстыя. Не толькі паўтараннем тых самых слоў і жэстаў у жыццё той самай матэрыі хлеба і віна, але перш за ўсё Эўхарыстыя павінна быць досведам любові. Любові безмежнай, безгранічнай, якую паказаў нам Езус Христос, менавіта будучы як слуга для сваіх вучняў. Святы Ян паказвае нам дух Эўхарыстыі. Што гэта значыць прыняць удзел у Эўхарыстыі? Перш за ўсё дасведчыць такой любові. Бог стае перада мною і абмывае мне ногі. Бог стае перада мною і абмывае мне ногі.
Ён зніжае сябе да ўзроўню чалавека, будучы Богам, стаўся чалавекам. Гэта абазначае той жэст, калі распранаецца, Езус здымае верхняе адзенне. Потым Езус падперадзаўся. Гэта значыць, не толькі стаў чалавекам, але стаў рабом, слугою да гэтага ўзроўню. Прынізіў самога сябе. А ўсё дзеля таго, каб паказаць мне любоў, бязмежную любоў. Многі забіраюць бруд, пясок, балота. Многі, яны сапраўды з'яўляюцца тым месцам, которага часамі, можа, нават саромеемся самі. А Езус Христос абмывае, цалуе ногі сваім вучням і паказвае ім, што сапраўдная Эўхарыстыя – гэта любіць. Любіць не за нешта, але не гледзячы на гэты бруд, на гэтую грахоўнасць, на тое, што ніхто з нас не годны стаць перад Богам. Але Бог гэта робіць, таму што любіць. Святы Пётр, апостал, не разумее гэтага. Ён бунтуецца: «Пане, ніколі не будзеш абмываць маіх ног». Арыгінальны тэкст кажа, што ніколі не абмыеш мне маіх ног навекі. Гэта таксама вельмі цікавы тэкст, который паказвае нам, чым будзе для нас неба, аб якім мы молімся, якога, можна сказаць, смак мы чэрпаем тут у Эўхарыстыі. Так як іншыя фрагменты Бібліі паказваюць, што неба – гэта будзе тая вячэра, Эўхарыстыя, дзе мы будзем сядзець пры стале, а Бог будзе нам служыць. Бог будзе напаўняць нас сваёй любов'ю, сваёй прысутнасцю. Сёння хочам, як супольнасць парафіяльная, як сям'я Божая, падумаць, якая ў нас Эўхарыстыя. Мы паўтараем, верна паўтараем. Кожны дзень 2 разы ў дзень, у нядзелю аж 5 разоў паўтараем. Ці сапраўды Эўхарыстыя з'яўляецца прасторай любові, которая мяняе нас? Ці сапраўды падчас Эўхарыстыі я адчуваю, што Бог абмывае мне ногі? Ці, выходзячы з Эўхарыстыі, я магу і хачу зрабіць тое самае блізкім сваім родным, жонцы сваёй, мужу свайму, бацькам сваім, дзецям, а можа і тым далейшым, которых спатыкаю, не заўсёды добрым суседзям, тым супрацоўнікам у працы, которые наядаюць, і гэтак далей. Ці Эўхарыстыя вучыць мяне любові. Хочам сёння прыглядацца да гэтага жэсту Езуса Хрыста. Ён здзяйсняецца сапраўды не адзін раз. Усё жыццё Езуса Хрыста – гэта менавіта такі жэст, калі ён абмывае нам ногі, прыніжае сябе, каб паказаць, што Бог ёсць любоў. У такога Бога мы верым, да такога Бога мы прыходзім і ад такога Бога мы вучымся быць сапраўднымі хрысціянамі. Людзьмі Эўхарыстыі гэта значыць любіць. Любіць гэта значыць служыць. Служыць не час ад часу, але заўсёды. Яшчэ адзін знак, который хочам сёння убачыць, гэта ўжо будзе пасля літургіі, гэта аголены алтар. Цяпер ён прыгожы. Сёстры зрабілі прыгожыя дэкарацыі, кветкі, прыгожы абрус, пасціраны, новы, беленькі, свечкі. А сёння той адзін дзень, калі ўсе павінны убачыць, як гэты алтар становіцца голым, такі суровы, у нас драўляны, калі будзе касцёл, ён будзе каменны ці мармуровы. Гэта знак апушчэння. Апушчэння Хрыста, таму што абрус ён сімвалізуе нас, касцёл, алтар гэта Христос. І таму хочам сёння, убачыўшы гэты цяжкі жэст, перапрасіць Бога за тыя моманты, калі мы яго апусцілі, калі мы яго пакінулі, калі мы праходзілі абыякава, не прыходзілі на Эўхарыстыю, альбо прыходзячы не прынималі камуніі святой, адкладалі на потом, за тое, што мы не мелі часу, каб прыйсці на адарацыю, і Езус быў сам, чакаў. За тое, што мы праходзілі побач другога чалавека і не дапамаглі.
Напаўняючы сябе любоўю, прынимаючы Бога, потым выходзілі і жылі так, як бы Бога не было. Гэта той цяжкі жэст, але трэба яго прыняць, каб вучыцца. Можа быць дакорам сумлення, але таксама лекцыяй мудрасці, каб вучыцца папраўляць, мяняць сваё жыццё. Доўгі час у гісторыі касцёла у Вялікі чацвер не было святой імшы. Была літургія. Літургія менавіта гэтага жэсту абмыцця ног, камуніі святой і агалацэння алтара. Сёння маем Эўхарыстыю, прымем Езуса Хрыста, жывога Бога, у хлебе і віне, у целе і крыві. Хочам адкрыць сваё сэрца і з удзячнасцю напоўніцца гэтай асалодай. Каб менавіта дзякуючы гэтай Божай сіле мы заўтра маглі разам з Хрыстом пайсці на крыж і разам з ім памерці для граху, каб потым уваскрэснуць. Езу Хрысте, просім Цябе, вядзі нас за сабой праз гэты час вялікага святога Трыдыу, каб мы вучыліся любіць так, як Ты, служыць так, як Ты, паміраць, як Ты і уваскрэснуць. Літургія сённяшняга дня называецца літургіяй любові. Бог аддае сябе людзям у постаці хлеба, кленчыць перад імі, каб абмыць ім ногі, і выдае сябе добравольна на смерць. У Евангеліі сказано: «Полюбіўшы сваіх да канца, полюбіў іх». Гэтае да канца азначае стаць на калені перад чалавекам. Праз хвіліну святар, па прыкладу Езуса, зніме літургічную шату і будзе абмываць ногі вернікам. Гэта святарства службы, гатоўнасць прыняць іншага з яго брудам і стомленасцю. Езус не пытаецца ў вучняў, дзе яны хадзілі. Ён проста мые іх ногі. Падчас гэтага абраду усвядомім сабе, што і мы павінны аказваць адзін аднаго любоў.
powstanie. Dla Boga Ojca, jaki tak polubił świat, że oddał swojego jednorodnego Syna na śmierć za nasze grzechy, u эту świętую noc z pokorą i nadzieją nakieruję nasze wspólne prośby. Молимся за святый касцёл і святого Айца Льва, каб праз Еўхарыстыю, якую мы сёння святкуем, уся хрысціянская супольнасць станавілася для свету бачным знакам адзінства, супакою і ахвярнай любові. Panie, prosim Ciebie. Молімся за ўсіх святароў, асабліва за ксяндза Андрэя і ксяндза Олега, каб Пан, які сёння ўстанавіў сакрамент святарства, адарыў іх моцнай верай, здароўем і нястомнай руплівасцю ў служэнні Божаму люду. Panie, prosim Ciebie. Молімся аб новых пакліканнях да святарства і манаскага жыцця, каб Пан жніва паслаў новых работнікаў у сваё жніво, а моладзь з нашай парафіі адважна адказвала на заклік «Ідзі за мною». Panie, prosim Ciebie. Молімся за Максіма, які сёння святкуе дзень народзінаў, каб Пан ахінаў яго сваёй ласкай, дараваў моцнае здароўе, радасць і нястомную апеку Маці Божай на кожны дзень жыцця. Panie, prosim Ciebie. Молімся за церпячых, адзінокіх і хворых, каб яны ў гэтую ноч гэцманскай малітвы Езуса знайшлі суцяшэнне ў ягоных пакутах і адчулі моцную падтрымку праз малітву і клопат бліжніх. Panie, prosim Ciebie. Молімся за памерлых святароў і ўсіх нашых блізкіх памерлых, каб Пан прыняў іх да свайго нябеснага стала і дазволіў ім вечна сузіраць святло Твайго аблічча. Panie, prosim Ciebie. Молімся за нас, сабраных вакол гэтага алтара, каб мы, прымаючы цела і кроў Хрыста, вучыліся сапраўднай пакоры і любові, гатовыя кожны дзень абмываць ногі адзін аднаму праз добрыя учынкі. Panie, prosim Ciebie. Panie Jezu Chryste, Ty покинуł nam swoje ciało jak pożywą i swoją krwią jak znak nowego i wiecznego zapowiedu. Wysłuchaj naszej prośby i dopomoży nam trwać u Twojej lubowi do końca. Ty żyjesz i wolodarysz na wieki wieczne. Amen. Что Сын
полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил не вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Бог так полюбил весь свет, что Сына Своего отдал, как каждый, кто Его верит, жил в небе вечно. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Panie nasz Boże, da pomaży nam godno udzielniczać w tych świętych tajemnicach. Bo kali my składajem eucharystyczną achwiaru, zdjęśniaється sprawa naszego odkupienia. Pras Chrysta, Pana naszego. Pan z wami. И с Духом Твоим U góru sercy. узносим их до Пана. Подякуем Panu, Bogu naszemu. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча,
усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае – гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая – гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Милостивый Ojcze, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, каб прыняў и благословил гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы католицкий касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі Пан наш Езус Христос быў аддадзены за нас, найперш з пашанаю успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матвея, Симона и Тадевуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаврентия, Хризагона, Яна и Павла, Косму и Дамьяна, и усіх святых Твоих, праз их заслуги и молитвы, нехай во усім аховае нас Твоя опека. Пане, ласкава прыми гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў, і ад усёй сям'і Твоёй. Складаем яе Табе на ўспамін таго дня, калі наш Пан Езус Христос наказаў вучням сваім здзяйсняць таямніцу свайго цела і крыві. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і учыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, нашага Пана Езуса Христа. Напярэдадні мукі дзеля збаўлення нашага і ўсіх людзей, гэта значыць сёння, Ён узяў хлеб,
у свои святые и достойные руки, поднял вочы до неба, до Тебе, Бога своего Айца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословил и подал своим вучням, кажучи: «Бярыце и піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, мы Твои слуги и Твой люд святы, успоминаючи благословленную муку и у воскресенье, а так само хвалебное у небоушествия Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем найсвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостиво и спогадно, и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патріарха нашого Абрагама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, перед обличча Твоей боской величи, каб заўсёды усе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара, и прымаем найсвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрымали щедрое небесное благословление и ласку. Памятай, Пане, так само про слугов Твоих, якія адышлі перед нами со знаком веры и спяць у супокоі. Просим Тебе, Пане, дай и усім, кто спочиває у Христе, пробывать у месцы сутешения святла и супокою. Так само и нам, грешным слугам Твоим, якія спадзяюцца на великую милосердность Твою, будь ласкавы дать уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом, Игнацием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цецилией, Анастасией и усими святыми Твоими. Уведи, просим, и нас у их супольность, не деля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробаченню. Праз Христа Пана нашага, праз якого Ты, Божа, усе гэтыя доброты няспынна ствараеш, освячаеш, оживляеш, благословляешь и нам их, нас ими наделяешь.
Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от греху, и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, Який даєш на собі грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який даєш на собі грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, а дари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Гэта цело мое, якое отдаецца за вас. Гэта келих нового заповету, у крыві маёй, кажа Пан. Чыніце гэта кожны раз, калі будете спажываць на ўспамін пра мяне. Дорогие верники, святая коммуния будзе ўдзяляцца пры алтары і на вуліцы. Калі ласка, зрабіце праход для святароў і тых, хто ідзе да сакраменту.
Пам'ятайте, што Еўхарыстыя – гэта найвялікшы дар любові, які мы прымаем на памяць аб ім. Тело
тело и кровь Христа, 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 тело
Христа. Тіло Христа. Молимся. Усемогутny Boże, uczyni, jak my uczest czasowym życiu, umacowane wieczeraju Twojego Syna,
заслужили стать удельниками Яго небесной гостины, яки живе и валадарить на веки вечные. Вельмі важная падзея сёння ў нашай літургічнай службы алтара. Некалькі хлопцаў, юнакоў пяройдуць на вышэйшую ступень служэння, памяняюць свае крыжы сярэбраных на залатыя, а праз гэта таксама большыя намаганні ад іх, каб яны сапраўды якасць свайго служэння узвялічвалі і маглі сапраўды ўжо замяняць нашага пана Богдана, которага не хапае на ўсе ўрачыстасці. Нехай прыступяць тыя, якія атрымоўваюць годнасць лектара Залатога крыжа. Баевіч Алексей. Я присутнічаю. Клянцевич Ігор. Присутнічаю. Шемак Петр. Присутнічаю. Каплун Артем. Присутнічаю. Баевич Владислав. Присутнічаю. Дарагія юнакі, цяпер аднавіце свае лектарскія абяцанні перад усёй супольнасцю парафіяльнай. Дякуючи пану Єзусу за ласку міністранського покликання, обіцяю святые дзеянні лектора виконувати побожно, старанно і радостно, на хвалу Божию і для добра парафіяльной супольности. Обіцяю клопотиться про стан Божьей ласки в моей души, а так само жить паводле обвящанного Божьего Слова. Амин. Дзякуем Пану Богу. Добры Божа, благослови цяпер гэтыя крыжы і учыні, каб для лектараў, якія будуць іх насіць, нагадвалі пра хрысціянскую годнасць і ахоўвалі іх ад зла сучаснага і вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Браво для наших новых залатых лектараў. Хлопцы глядяць і завідуюць. Серебряные кресты освободились, и теперь лучше в шуфляде лежать. Министранты, треба подрастать не только в годах, але и в мудрости, учиться служить. Так само, хлопцы, запрошаем. Хочу сказать, у нас шмат месяца, у нас вельми мало месяца, але для кожного знойдется. Тому вельми сердечно запрошаем до литургичной службы алтара. Дорогие святары, вас в нашу святыню привел сам Пан Бог, как Божие Слово почуть кожный мог, как мы песни, молитвы с дзяцінства вучили, как бацькоў усіх ближних моцно любили. Вы заўсёды для кожнага знойдзеце час і ў справе любой падтрымаеце нас. Хай жа добры Пан Бог вас вядзе па жыцці, каб до кожнага ў дом маглі разам вайсці. Яго ласка, любоў да ўсіх на зямлі.
каб добро і святло ў наших серцях жылі. Хай Дух Божий ваш шлях освячае, каб вы шчыра святарству жыццё прысвячалі. Ваш анёл вас заўсёды няхай апякае, а ў сэрцы любоў да ўсіх хай палае. Дорогі наші екстензи, ми хотіли вас вельми подякувати за ваше святарство, за те, що ви завсёды даєте дітям і дорослим усмішки, надію, у вишеню на те, що всі ми попадемо в Владарство Божие і дарите нам велику любов. Дякую вам велике. Долучаемся до віншування наших діток і молоді. І від ім'я всієї нашої парафії, поважані святари, хотим подякувати вам за те, що ви відказали на Боже покликання, за те, що ви присутничаєте в нашому житті, за те, що відказуєте терпінням на наші слабості. Хочемо так само повіншувати вас і подякувати за те, що ви нас всіх так добрим словом завсюди так радуєте, добрими порадами, катехезой, і так само за дар сповіді, за дар Евхаристії і виділення різних інших сакраментів. Віншуємо вас, і нехай пан, добрий пан, одарує всіми потрібними ласками, терпінням, мудрістю, здоров'ям, а нехай і святейша Панна Марія завсюди буде з вами по житті. Віншуємо. Вельмі сердечно дякуємо від імені отця Олексія, księdza Олега і власного. Так само, напевно, вельмі моцно духовно злучається з нами ksiądz Владимир. Дякую за пам'ять, за щирі пожаданні, уже від самого рана, атрымліваемых розними мультимедійними каналами, праз месенджери. Дякуємо, перш за все, за молитву. Бог нас покликав, каб ми служили. Святарство, оно мае сенс, калі оно служебное, калі оно служить людям. И дякую вам, что есть кому служить, что есть кому давать Пана Бога за ваши сердца, полные веры, любови, которые хочут Бога примать. Радуется святарское сердце, коли полный костел, коли болять руки, как раздавать святую коммунию, коли пальцы болять, как стукать конфессионал. Радуется сердце, трохи спина терпит, но и сердце радуется. Дякуем вам за все те пригожие хвилины разом, коли мы будуем тут одну супольность, один костел. И просим вас молиться за нас на этом шляху, как мы отчували эту вашу подтримку, бо она ведет нас до споткания с Богом. Дякуем еще раз за все добрые слова, за ваши ахвярования, дякуем за те подарунки пригожие пожадания. Нехай добрый Бог усім нам благословляет. Сегодня за хвилину будет еще комментарий, черговая, апошняя частка літургії. Завтра великий день, день Великой Пятницы, день великого смутку, день великой надеи. У гэтым духу запрашаем, захочам, каб гэты дзень правесці. Прыгадваем, што гэта дзень сціслага посту, устрымання ад мясных страваў, таксама колькасці яды. Запрашаем на вечаровую літургію. Завтра сапраўды не будзе святой імшы. Ісус Христос, Ён адпраўляе святую імшу, бо складае сваё жыццё як ахвяру.
у 18:30, можна jeszcze раней прийти, у 18:30 розпочнеться крижовий шлях, а потім о 19 годині літургія муки Пана. Гэта Божае Слово, адорація крыжа і святая камунія. А після гэтага выстаўленне на святейшага сакраменту і адорація заўтра будзе до 23 годины. Просим комментарий. Святая мша вечеры Пана не заканчивается звычайным благословением. Мы застаемся ў стане молитвы, бо разом з Езусом уваходзім у ягоную ноч пакутаў. Зараз адбудзецца перанясенне найсвяцейшага сакрамента ў цямніцу. Гэта ўспамін таго моманту, калі Христус пасля вячэры выйшаў у аліўны сад, каб адзін на адзін маліцца Айцу. Ён змагаўся са страхам, прымаючы волю Айца дзеля нашага збаўлення. Як кажа Святое Пісанне, душа моя засмучена смяротна, пабудзьце тут і чувайце са мною. Сёння Пан звяртаецца з гэтай просьбай і да нас. Праз некаторы час святары аголяць алтар, здымуць з яго абрусы і свечкі. Гэты балючы сімвал Хрыста, пакінутага ўсімі, Хрыста, з якога здымаюць вопратку перад укрыжаваннем. Пусты і халодны алтар нагадвае нам пра стан свету, які застаўся без свайго збаўцы. Дарагія парафіяне, мы шчыра заахвочваем вас не спяшацца дадому. Пан запрашае нас пабыць ім у ягонай адзіноце. Адорацыя ў цямніцы будзе трываць сёння да 22 гадзіны. Заўтра Вялікая Пятніца мукі Пана, дзень сціплага посту і малітвы. Крыжовы шлях распачнецца о 18:30, літургія мукі Пана о 19 гадзіне. Славьте устные таямницу, Святой дорогой крови, Богняя пласкрыницу, счастье днем земных пролив. Той, кто мать имел девицу, звался свету Пан хвалы. Народился от чистой девы, избавить людский род. И он по свете небы земне слово кинул у народ. Судом он добрый безмерный, сам себе доверил, и через рук своих дал. Словом тела облено слово, самом звеняет тело в хлеб, а вино кровь Христова не спастигнет зрок яе. Только вера Божой мовой в сердце певнена скайше. Первый величный сакрамент душа мой пощирал всех, тратить моц второе право, можно новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принять все. Могу
Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что об их походе,